Мы знаходзімся на плошчы Незалежнасці, дзе проста цяпер сабралася некалькі тысяч мирных демонстрантов. Вот паспорт. Я вас прошу, проходите, в машине нам удобнее будет. Я рассчитываю на то, что я буду сегодня уже дома. Я надеюсь, что все закончится благоприятно. Журналісти – це ті люди, які несуть світло, які розказують правду про сапраўдны стан рэчаў, про правы чалавека, про праблемы внутры краіны. І в гэтым сэнсе яны заўсёды перашкаджаюць дыктатарам. Дарагія і шаноўныя, нават калі да вас не даходзяць звесткі са знешняга свету, калі ласка, памятайце, што мы пра вас не забыліся. Мы вас любім, мы пра вас памятаем. Мы робім усё магчымае, каб ваши імёны гучалі на ўсіх магчымых міжнародных пляцоўках. Бо мы салідарныя з вами, і мы дзякуем вам за тое, што вы рабілі і што вы будзеце рабіць у будучым. На Белсаце працуюць лепшыя журналісты нашай краіны, якія не баяцца ніякіх перашкодаў, ніякіх супрадзеянняў улады. Мы як даносілі інфармацыю да нашых гледачоў, так і будзем даносіць.